словы Мілае Паўловіча, настаўніка з Крагуеваца, калі фашысты расстрэльвалі 300 школьнікаў. Я і зараз вяду урок. Дзеці, супакойцеся. Мы правядзём сягоння з вами апошні свой урок. Па-першае, давайте мы ўспомнім мінулае. Скажыце мне, хто ведае, што значыць радасць, воля, смех, радзіма? О, столькі рук! Засвоілі вы добра мінулае. А цяпер давайте мы запішам тэму новага урока. Прабачце, не запішам, а запомнім. Увага, Глішыч, не глядзі спалохана на аўтаматы, не круціся. Значыць, тэма звяры 20-го стагоддзя. Мэта, я навучыць хачу вас ненавідзець такіх звяроў. Страляйце ж, крывасмокі! Чакайце. Што ж, дзеці, продолжим наш урок. Перед вами экспонаты, не выкапнёвыя, живые экспонаты и жорсткасці, и трусасці звярынай. Яны ж баяцца нават вас, малечы, безабаронных, вяснушчатых и кволых. Хоть кулачки одни, вся ваша зброя. Цішэй, не шморгай носом, Йованович. Бояться. Таму зірніце, абчапляўшыся, гранатами, ножами, кулямётами, воюют смело с детьми, недоноски. Не чисти, Кирстич, у фашиста боты. На их дымится кроў твоих бацькоў. Стреляйте ж, ваўкаўё! Марудзяць кулі. Пойдем тады далей, каб лепей разобраться в нашей теме. Зірніце, дзеці, у фашистаў тупые, абыякавыя твары, а ў галаве пустой, хоть и такой вялікай, не хопіць месца і маленькай думцы. Не плач на уроку, чуеш, Мілагевіч? Зірніце, дзеці, перад вами людзі найвышэйшай расы, ніжэйшыя ў думках за жывёлу. Бо нават і ў сабачаняці вашага, вы помніце, якая мордачка разумная была? Урок засвоілі вы добра, дзеці? Можа, у каго пытанні будуць? Задавайце, бо хутка празвініць званок. Званок той быў чаргою кулямётнай, і дзеці не паспелі адказаць. Я люблю вас всех. Я люблю вас всех.